У апошні тыдзень мая традыцыйная для многіх юных шклаўчан і шклаўчанак звініць апошні званок. Гэтая падзея важная і хвалюючая як для саміх рабят, так і для настаўнікаў і дырэктараў школ. У гэтым годзе апошні званок для 9 і 11 класнікаў наступіў у панядзелак, 30 мая. 195 11-класнікаў і каля 289 класнікаў сёння пакідаюць школьныя сцены. У гэты панядзелак у школах для іх былі арганізаваны ўрачыстыя лінейкі. Хвалюючым і дзіўным стала гэтае свята для навучэнцаў гімназіі горада Шклова. Віншаванні і шчырыя пажаданні ў іх адрас выказалі ганаровыя госці. Кіраўнік раёна Александр Бойко, начальнік аддзела адукацыі, спорту і турызму Шклоўскага райвыканкама Василь Малолеткин и іншыя. Самое главное – оставаться хорошими, простыми людьми, добрыми для других, добрыми в частности и для себя, для своих родителей, учителей, и чтобы они всегда помнили вот эту вот свою школу, свое место, где они родились, где бы они ни были, кем бы они ни были. Но, понимаете, я всегда считаю, что если человек порядочный, добрый, то всегда у него все получится. Уручыла вучням граматы дырэктар Цэнтра дзіцячай творчасці «Прамені» Ольга Бабкова. Звярталіся са словамі да выпускніку іх першыя настаўнікі і кіраўніцтва гімназіі, а таксама першакласнікі. Что ты желаешь сегодняшним выпускникам? Здоровья, удачи. Что еще? Всего хорошего. Самі выпускнікі выказалі падзяку настаўнікам. Мноства цёплых слоў і букеты кветак сталі для іх удзячнасцю за гады, праведзеныя бок аб бок з тымі, хто сёння пакідае школу. А для навучэнцаў 10 класаў сённяшнія выпускнікі выступілі з павучальным наказам. На цырымоніі выпускнікі выканалі вальс, а затым для іх прагучаў апошні школьны званок. Права даць яго удастоіліся навучэнец 11 А класа Андрэй Шаўчэнка і навучэнка 1 Б класа Юлія Бабкова. Дарэчы, нямала слоў гучала ад старшакласнікаў у пажаданне тым, хто толькі пачаў сваю вучобу. Я желаю первоклашкам огромного успеха в жизни. Желаю им счастья, здоровья, успехов в учебе. И чтобы они слушались, конечно же, своих учителей, родителей. Желаю им в будущем сдачи экзаменов хороших и сдачи централизованного тестирования. А развітваючыся з гімназіі, выпускнікі запусцілі ў неба паветраныя шары. Кажуць, што больш за ўсё школьнікам запамінаюцца два званкі. Першы, які заве малых за партай, і апошні, які адкрывае шлях у дарослае і адказнае жыццё. Для саміх выпускнікоў жа апошні званок стаў падзеяй яшчэ не да канца усвядомленай, але хвалюючай і грандыёзнай. Честно, день неожиданный, не верится, что наконец-таки он настал. Но все хорошее когда-то заканчивается, я этому безумно рад. Будем двигаться дальше. Куда собираешься двигаться? Военный медицинский университет города Санкт-Петербурга на факультет наземных войск. У гэты дзень апошні званок адбыўся ва ўсіх школах Шклоўшчыны, а сярэдняя школа нумар 4 адзначыла яго вось уже ў 50-й раз. Як гэта з года ў год адпраўляць рабят у дарослае жыццё? Пытаем у дырэктара школы Алены Горбачевской. Этот день, наверное, самый важный в жизни школы, потому что все с нетерпением его ожидают прежде всего. Педагогам и ученикам, родителям хочется пожелать здоровья, терпения, радости, теплого, спокойного и безопасного лета. Дарэчы, гэтая навучальная установа не перастае радаваць сваімі упартымі і таленавітымі вучнямі. У гэтым годзе сцены школы пакідаюць 6 выпускнікоў, якія прэтэндуюць на атрыманне залатых медалёў. Для гэтых рабят свята таксама стала насычаным і яркім. Это и радостное, и волнительное одновременно чувство покидать школу, где я провела 11 лет. Мне и весело, и грустно одновременно. Сначала я очень волновалась, когда выходила, потому что это праздник не только для выпускников, но и для их родителей, которые проделали вместе с ними этот путь 11 лет все-таки в школе. Но затем чувство радости все-таки. У сённяшніх выпускнікоў наперадзе доўгая дарога, поўная пробаў, памылак і дасягненняў. Іх чакаюць незабыўныя выпускныя балі, экзамены, вучобу ў вышэйшых навучальных установах і праца. І мы пажадаем хлопцам і дзяўчатам, каб абраны імі шлях аказаўся цікавым і поўным новых адкрыццяў і эмоцый, моцнага здароўя і выдатнага настрою.